Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас у жывым эфіры праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта bel.biz пра адзёрскіх беларускіх прадпрымальнікаў і смелых інвестараў, якія ўкладаюць у іх свае грошы. Як заўжды, Юлія, няхай, рэдактарка Белбіз у нашай студыі. Прывітанне, Юлія. Привет. І наш сённяшні госць, гэта Михаил Юрченко. Прывітанне. Вітаю, сябры. Михаил Юрченко узначальвае мінскую студыю распрацоўкі 4iLab. Я правильно сказал, так? Я думаю, что гэта такі слупочак. Зараз модна які-небудзь закидон у назву зрабіць, да, але гэта называется 4iLab. Яна спецыялізуецца увогуле на распрацоўцы гульняў для віртуальнай рэальнасці. Михаил, якія вы звычайна гульні распрацоўваеце? Якая тэматыка? Ці можна іх як-небудзь аб'яднаць? Что гэта такое? Аб'ядноўваецца якраз такі тэхналогія віртуальнай рэальнасці. Сама тэхналогія развіваецца ўжо даўно, але добры штуршок зрабіла у пару лет назад, пару лет таму, і мы адні з першых у краіне спасхваціліся пад гэту тэхналогію, вельмі нам спадабалася, і прокачиваем сябе і аўдыторыю под гэту тэхналогію. Ну, вось я ведаю, што ёсць гульня ў жанры зомбі-апакаліпсіса, да, якая называецца Drunk or Dead. Ёсць нейкія шутары, здаецца, Be Free ён называецца, так? Be Free, У які час, як вы зразумелі, што вось гэтыя тэхналогіі, гэтыя вашыя напрацоўкі могуць быць карысныя, могуць мець патэнцыял у сферы медыцыны, у сферы аховы здароўя? Мы, так как заўжды глядзім, што робяць у віртуальнай рэальнасці ў усім свеце, бачым, што віртуальная рэальнасць прымяняецца, добра прымяняецца, карысна у медыцыне, у псіхалогіі, псіхіятрыі, і вырашылі паспрабаваць сябе таксама ў гэтай галіне. Цікавы быў момент, калі некалькі вялікіх больших арганізацый IT-кампаній Беларусі зрабілі мітап по прымяненні віртуальнай рэальнасці ў медыцыне. Я туды пайшоў, але нічога я не адчуў, акрамя таго, што расказвалі пра тое, што вычыталі ў інтэрнэце, і я не вытрымаў, падняўся на сцэну і кажу, што мы распрацоўшчыкі, ёсць тут медыкі, давайте зробім нешта карыснае, нешта новае, цікавае. І ў зале знайшліся медыкі? Не. Не. Гэта было вельмі сумна, да. Але ж пасля мы гэту ідэю не пакінулі, і ўжо як асаблівыя лічнасці шлі ў гэта далей. Тады арганізаваўся якраз такі social weekend, а мы з камандай і з калегамі вельмі любім удзельнічаць у хакатонах. Хакатон дае час на распрацоўку той ідэі, якая ў цябе заўсёды была, але ў цябе няма на гэта час. І мы вырашылі пайсці на гэты хакатон. Пад гэта как раз таки пазнаёміліся з прадстаўнікамі медыцыны, з РНПЦ, невралогіі, нейрахірургіі, Ірынай Павлаўнай Мар'енкай, Марыяй Мажэйкай, і до хакатона у нас столькі былі размовы, што мы маглі бы зрабіць, а тут такі выдаўся момент, што можна зрабіць. Так. Для них гэта было нешта зусім новае і неразумелае, калі
на 2 сутак людзі запіраюцца ў памяшканні і робяць что-то бегом. То бок адзіны шанец рэалізаваць сваю ідэю, якая не адносіцца наўпрост да працы штодзённай, гэта вырваць 2 дні з жыцця, закрыцца. Я не ведаю, была калісьці такая гульня подводная лодка, да? Люди закрывали окна, двери, набывали горелку, и прочинались, не ведали, колькі часу зараз. Зараз гэта так же, але запираются с компами. Да, с компами. И кавой, я думаю. И кавой, да. Кавой, энергетичными напоями. Сябры, зразумеў, што мы вось так паступова, да, але нават не назвалі яшчэ тэму нашай размовы. Да? Вось мы да яе падайшлі, падчас гэтага хакатона нарадзілася ідэя, я не ведаю, праекта, стартапа, які называецца VR Health. Гэта праект для рэабілітацыі людзей з неўралагічнымі захворваннямі пры дапамозе віртуальнай рэальнасці. Я так разумею, што той хакатон на Social Weekend вы з гэтай ідзеяй выйгралі. Хакатон мы не выйгралі. Але ж прадстаўнікі плашчадкі, Саша Скрабоўскі пацягнуў нас далей у полны цыкл самого Social Weekend, і ўжо весь курс Social Weekend мы ўзялі гран-пры. Там няма проигравших, няма победителей, есть победители ў разных номинациях, есть гран-пры. Вось гран-пры мы взяли, и это было для нас вельмі круто. Вельмі круто, да, и не до апошняга часу не разумел, чаму ж мы, як же. Там было вельмі много цікавых ідэй, разработак. Ну, менш было IT напрамкаў, больш рэальных дапамогі ў горадзе, у сяле, у рэспубліцы, у экалогіі. Але ж медыцынскія нововведзенні таксама потребны. А расскажите вот подробнее все-таки, к чему вы пришли за это время? То есть то, о чем мы говорим, это 17-й год, конец 17-го года, сейчас уже у нас середина 19-го. То есть на хакатоне вы сделали прототип. Что сейчас представляет из себя ваш продукт и для кого он предназначен? Тут было далей цікавей яшчэ. Калі мы зрабілі прототип гэтай методыкі, мы ж не ведалі, працуе яна ці не, зойдзе яна лицам, якім патрэбна яна у рэабілітацыі, і пачалі думаць, што з гэтым рабіць. Таму што медыцынскі напрамак для нас тады, да і зараз, аказваецца вельмі непростым, вельмі складаным. Ось, і тады Ірына Павловна вырашыла испытаць, праверыць гіпотэзу, таму што работае ці не на здоровых людях, на спортсменах, и совместно с РНПЦ спорта где-то у личных домовах, где-то праз дамова о том, что это будет совместная навуковая статья о прыкладе о гэтай методике, мы отдали на апрабацию нашу методику с нашим методом, с нашей гульнёй. Там таксама мікраігры, сам метод гэта мікраігры віртуальныя. Працуе, мы яшчэ у вас распытаем. Да, гэта вось мы аддалі, і гэта доўгі час праводзіцца, больш чым 8 месяцаў гэта было, пакуль мы получили некаторыя результаты гэтага. Но за гэты час мы вырашалі, а як далей, што з гэтым рабіць? Таму што на гэта трэба і грошы, і новыя распрацоўкі, і зусім другія навыкі, бізнесовыя навыкі.
І з гэтым жа праектам мы падаліся ў конкурс бізнес-ідэй бізнес-школы IPM у Мінску. Гэта общерэспубліканскі конкурс. Якраз так з той мэтай, каб пастроіць бізнес-план, вырашыць акалічнасць, куды далей з гэтым праектам трэба ісці. І так, на гэтым у ходзе гэтага конкурсу мы перафарміравалі, гэта ўжо не толькі метад рэабілітацыі функцыі раўнавесія, а гэта ўжо платформа по медыцынскаму прыкладанню віртуальнай рэальнасці, дзе будзе не толькі адзін гэты метад наш, а другія метады, якія распрацоўваюць не толькі мы, а ў другіх частках свету. Для чаго гэта робіцца? Каб той же установе здравоохранения не трэба было, точнее, покупая прилады для виртуальной реальности, шлем, обсталёвывающий кабинет, не только по одному заболеванию, не только люди с одними характеристиками могли проходить, але яшчэ і другие, кому універсальна, чтобы так, было. Ну, у вас уже и так пералічана, там у описании было 4 захворвання. Да. Розных. Гэта склероз, гэта ДЦП, да. Гэта наступствы чэрапна-мазгавых траўмаў, інсульт. Да, наступствы інсульта. То бок яшчэ шырэй. Ну гэта ўсё невралогія. І гэта ўсё людзі, якіх парушаны толькі адзін сімптом. Гэта расстройства функцыі раўнавесія. Бо калі чалавек не разумее, стаіць ён ці сядзіць, як яму ісці? Калі ён завальваецца на бок, калі ён зажмурыўшы, запрыўшы вочы, падае ці наклоняецца ў якую-то сторону, у яго няма нарушана связь у мозге нейронных, якая адвечае как раз-таки за раўнавагу, і мы гэта восстанавливаем путем тренировки в нашей программе. А я зараз скажу про добавление в платформу новых методов. Они направлены на реабилитацию тех же заболеваний или каких-то других? Ну, я так разумею, что іншых, да. Часткова тых же. Точнее, той же группы людей з невралагічнымі заболеваниями. Гэта наступства інсульта, после інсульта, калі одна частка цела не працуе, а другая працуе, трэба звязаць заново, настроіць гэтыя парушаныя связі у мозге нейронныя. Але ж ёсць другія напрамкі, дзе не невралогія, а псіхалогія. Калі пагружаешься в віртуальную рэальнасць і бачыш горы, неба, сонца, звёзды, усё гэта. Гэта як гэта называецца? Ты можаш медытаваць, там, гэта одно, але ж ёсць сам першае і сам много статей по прымяненню віртуальнай рэальнасці па пазбаўленню болі. Якраз такі больш усяго пры ажогах, пасля наступства ажогу людзям надзяваюць маску, показываюць зімовыя нейкія віды спорту, сніжкі, там санкі, і яны ім становіцца холадна, і мозг лічыць, што гэта падае сігналы асаблівыя, і навукова доказана, што на 50% лепей, чым марфін. То же самое для реабилитации больных онкологии при химиотерапии используется VR, и его эффективность лучше на 48%, нежели при морфине, там 10%. Да. 10-48%. Да. Сябры, нам час перерваться на короткий выпуск навінаў. Літаральна праз 3 хвіліны мы вернемся ў студыю Еўрарадыё. Нагадаю, мы размаўляем пра праект VR Health, які дапамагае рэабілітаваць людзей, про платформу, якая дапамагае рэабілітаваць людзей з абсалютна рознымі, уже як мы высветлілі, захворваннямі, не толькі з неўралагічнымі. Михаил Юрченко ў нашай студыі. Ужо менш за 3 хвіліны. Пачуемся неўзабаве.
Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Міністр унутраных справаў Ігар Шуневіч гэтым разам на святкаваннях 9 мая не з'явіўся ў форме НКУС. Ён быў у звычайнай міліцэйскай форме. Нагадаю, летась гаспадар Шуневіч заяўляў, што апранае форму НКУС кожны год 9 мая, а ягоная жонка агульнавайсковую форму часоў Вялікай Айчыннай. Суда над затрыманым у Беларусі Ісмаілам Нальгіевым не будзе, яго вышлюць у Расію. Пра гэта напісаў журналіст Барыс Гарэцкі. Нальгіева, аднаго з лідараў пратэстаў у Інгушэтыі, блогера і журналіста, затрымалі ў мінскім аэрапорце. Ён планаваў вылецець у Еўрасаюз. У Расіі Нальгіева пераследуюць па палітычных матывах пасля мірных пратэстаў у Інгушэтыі. Міжнародны валютны фонд, а таксама Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця пагоршыў прагноз росту эканомікі Беларусі ў 2019 годзе. Рост нас чакае на ўзроўні 1,8%, а ў лістападзе прагноз быў 2,5%. У Магілёве ў дзень перамогі забыліся пра ветэрана Фёдара Яфрэменку. Стары чалавек марна чакаў машыну, каб адправіцца на ўрачыстае шэсце. На шчасце, ён быў не адзін, бо са школьнікам, які мусіў суправаджаць спадара Фёдара, праводзіў час. Дзіцёнак таксама не трапіў на шэсце. Былы амбасадар Расіі ў Беларусі Міхаіл Бабіш пакінуў Мінск. Да прыезду новага кіраўніка амбасаду ўзначаліць часовы павераны ў справах Уладзімір Андрэяў. Нагадаю, на месца Міхаіла Бабіча прызначаны Дмітрый Мезенцаў. Калі ён прыедзе ў Беларусь, пакуль невядома. Заўтра 11 траўня ўначы пераважна па ўсходзе, а ў дзень па большай частцы тэрыторыі дажджы ды навальніцы. Уначы і зранку слабы туман, вецер пераменны 3,8 да 14 метраў на секунду. Уначы 5-11 вышэй за 0, у дзень 11-17, а па паўднёвым захадзе да 21 градуса цяпла. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, гэта стартапніца. Мы размаўляем пра праект VR Health, які створаны для рэабілітацыі людзей з неўралагічнымі захворваннямі, але проста зараз ператвараецца ў платформу для абсалютна розных метадаў рэабілітацыі з дапамогай віртуальнай рэальнасці. Распрацоўшчык праекта, адзін з распрацоўшчыкаў Міхаіл Юрченко ў нашай студыі. Яшчэ раз прывітанне, Міхаіл. Вітаю. І Юлія Нехайсбел.biz, з якім мы разам стварылі гэты падкаст. Таксама у нас тут яшчэ раз прывітанне, Юлія. Привет. Вось адно з пытанняў, якое я для сябе пазначыў. Ўсё ж такі ёсць тут для вас перспектывы, бачыце, перспектывы нейкім чынам манетызаваць свой гэты праект, да? Ці ўсё ж такі вот для вас гульні, якія робіць 4iLab, это для грошай, да, для там зарабляння, а вось гэта VR Health, гэта для наш унёсак у развіццё беларускага грамадства. Давайте поясню данную ситуацию. Это два разных совершенно направления, и мы их разносим даже в два разных бизнеса. Але отбудова это бизнесы все что. Все-таки это бизнесы, и тоже поясню почему. Когда мы, то есть, окей, 4iLab делает игры и делает проекты на заказ в виртуальной реальности. Вирлеки, это сейчас так называется платформа, VR Health это назывался тогда проект, сейчас это все в платформа Вирлеки, да, все верно. Когда мы начали развивать Вирлеки, мы понимаем, что когда мы только начали делать VR Health еще тогда в рамках Social Weekend, мы думаем, сейчас мы сделаем быстро разработочку, которая всем нужна, всем полезна, будут использовать дома. Нет, никто так делать не сможет, потому что нет доказательной базы, нет апробации, нет сертификации и тому подобное.
Для того, чтобы это все проводить, нужно вкладывать деньги. Чтобы деньги вкладывать, нужно их откуда-то получать. Чтобы получать, в нашем случае, и так как мы на стартапнице, это нужно преобразовывать в стартап. Стартап — это все-таки бизнес. Соответственно, либо находить инвесторов, фонды, акселераторы, а это нужно идти отдельным путем, не привязывая туда тот же FoiLab. Потому что, как-то все делать одновременно. Вот, поэтому это вот таким образом сейчас развивается. А как вот вы сейчас видите все-таки свою модель монетизации? Я так понимаю, что вы можете как B2B и как B2C. B2B, вот. B2C и B2G. Государство. Конечно. Ну вот к чему вы пришли вообще и что вы, как видите, свое дальнейшее развитие? Пока мы пришли к тому, что первые продажи у нас будут в B2G, все-таки в government, государство. В Беларуси? Нет. Нет, за деньги пока все-таки не в Беларуси. Слухайте, но это абсолютно нормальный шлях для беларускага прадукта. Абсолютно, сотні артыстаў яго праходзілі і прадуктаў спачатку ён набывае папулярнасць недзе за мяжой і пасля трыумфальна вяртаецца на радзіму. Ну, а потом о, это ж наша беларуская. Да, это ж наша беларуская. Вось. Сначала B2G, потом B2B, наверное. Все-таки. А каким образом, извините, можно я все-таки уточню, каким образом вот вы выходите на государство? То есть необходимо ли вам, например, сертифицировать ПО как предмет медицинского назначения? Какой путь? То есть многие белорусские стартапы для того, чтобы вот выйти на государство как раз-таки, они идут в акселераторы. То есть им не столько нужны деньги, сколько им нужны вот эти вот connections. То есть на каком в этом смысле этапе вы сейчас, либо вот каковы ваши ближайшие планы? Тоже вообще замечательный вопрос, на самом деле. Путей же много, и да, многие выбирают путь идти через акселерацию, но мы знаем, что в Беларуси акселераторов мало, особенно с медицинским направлением, с теми смарт-контактами, которые они могут дать, тем более в медицинской части, практически нет. Не буду говорить, что нет, практически нет. Соответственно, многие выбирают идти за рубеж, в Европу, в Штаты, где есть даже специальные акселераторы под медицинские направления. И там есть свои нюансы. Мы пока этот путь не отторгли, но еще и не бежим в его сторону. Хотя подали заявки в некоторые акселераторы и смотрим, что с этого получится. Опять же, там момент, что нужно отдавать часть это уже конкретно тому государству, в котором проходит акселерация. Это момент, который мы пока не готовы еще делать. Не Какой в плане процент из-за нужно того, отдавать? Почему вы говорите государство, а не акселератор? В этом прикол и есть. Акселератор за рубежом, они, получая себе долю от компании, принимая его в баф в акселерации, они юридически оформляют это все и оформляют это все в стране, где они находятся. Вы должны открыть там компанию. Да, они, конечно, с этим все помогут, там переведут какие-то права, все остальное, но сейчас для нас конкретно мы понимаем, что этот путь есть альтернативы. Назовем так. Есть альтернативы, и одна из альтернатив, по которой мы сейчас идем, это сотрудничество с российскими организациями в рамках здравоохранения. Сейчас я надеюсь, что все получится в ближайшие как раз месяцы, где даже отдавая на условно даже на первые продажи, ну пока не назову это продажами, а внедрением, да, на первое внедрение наши партнеры, с которыми мы познакомились, ездят туда на международные конференции по неврологии и реабилитации, они возьмут на себя, вот как я говорю, что у нас с РНПЦ спорта было также, на бесплатной основе они внедряют у себя, но берут на себя апробацию и медицинские испытания. То есть, отдав на год, условно, наши разработки, и потом под их желание, доделывая продукт, мы в итоге получаем уже сертифицированный продукт для внедрения на той же России, ну, короче, на этом пространстве здесь. Хорошо. А можете еще вот уточнить подробнее о технической составляющей вашего продукта? Он состоит из датчиков и
VR-приложение. И вот как выглядит сам процесс реабилитации, например, для пожилого человека, который пережил инсульт, или, например, для ребенка, который вот ДЦП болен? Я сейчас расскажу именно про VR-здоровье, VR-health, про восстановление функций равновесий. Для того, чтобы воспользоваться нашей методикой, нужно приобрести, взять в аренду очки виртуальной реальности, это HTC Vive или Oculus Rift, так называемые очки комплекты с 6 DOF степенями свободы. То есть это не картборд, не те, которые подключаются к компьютеру, в общем. Их особенность в том, что они отслеживают положение в пространстве шлем и контроллеры, которые мы держим в руках, располагая контроллеры определенным образом на теле человека. Это наше ноу-хау как раз-таки есть. Мы не используем контроллеры как руки, а именно как датчики, которые снимают положение в пространстве тела. Выстраиваем определенный алгоритм запатентованный, и по этому алгоритму понимаем, насколько человек, находясь в покое, находясь при выполнении наших упражнений внутри, насколько он отклоняется от своей же нормы, которую мы замерили до начала и в конце тренировки, и насколько у него идет прогресс по уменьшению эллипса движения, эллипса отклонения, так называемого. Вот. Соответственно, мы понимаем, что он уменьшается, или он там, например, по оси X становится меньше, он переходит ближе к центру, центруется. Соответственно, позиция, стойка становится лучше. Это не ноу-хау как метод. Метод применяется в стабилоплатформы есть такие, то есть они как напольные весы, только с тензодатчиками, и это медицинское оборудование, которое стоит там, от $15 тысяч. А мы используем обычные очки, которые можно купить в магазине, там в 5-м, рекламы не надо, и установив наше ПО, мы снимаем необходимость покупать дорогостоящее оборудование, а проходить реабилитацию в условиях игры, дома, в стационаре, еще где-то. Мы и разрабатывали это конкретно, чтобы домашняя длительная реабилитация была. А вось чаму вы, вось што для мяне здзівіла, чаму вы сказалі адразу, што ўсё ж такі вы адмовіліся ад таго, што людзі дома будуць набываць вось гэтую прыладу, гэтую ПО, таму што яна не ліцэнзаваная. Няма ж ніякіх абмежаванняў. Чалавек можа рэабілітавацца чым захоча, то бок выбіраць што заўгодна для рэабілітацыі, што яму магло перашкодзіць. Согласен. Чаму вось не працуе гэта мадэль B2C адразу? Способы развития стартапа. Сначала на B2G выходим, потом на B2B, потом на B2C и прочее. Калі мы абмяркоўвалі калі мы яшчэ абмяркоўвалі першапачатковыя крокі, вось прогучала, что люди не будут... Дай ответить Михаилу. Нет, мне очень нравится. Я думаю, что эфир из стартапницы таким и должен быть. Да, это и есть те проблемы, которые постоянно у нас в голове. Как начать? В какую сторону дальше бежать? С кем бежать? Самим, с партнером? В каком направлении? Для домашнего использования, для санаториев или вообще как серьезную разработку в больнице, в реабилитационные центры? Так вот, исходя из простой логики того, что для того, чтобы люди об этом узнали, они должны где-то это попробовать. Попробовать они это где могут? Только в самих центрах, где они проходили реабилитацию, а в нашей стране. Все-таки больше я знаю про то, как у нас это происходит. Максимум 21 день человек проходит реабилитацию в стационаре, после этого отправляется домой, или платно, или еще куда-то. Так вот, один раз попробовав там и поняв, что это можно купить, ни за что там, не переплачивая за сертификации, которые потом все равно... Почему медицинское оборудование такое дорогое? Потому что туда заложено средства, которые ушли когда-то на сертификацию, которая длительная и тому подобное. Так вот, не переплачивая за это, он может установить и проходить это дальше дома.
продолжать восстанавливать свои функции. Да, я нават не могу придумать такую альтернативу. Хіба что вот это крамы на канапе, ведаете, где рекламуются вот эти прилады для похудения, вот такие, да? Хіба что вот там можно было бы рекламовать такую приладу, и это, видать, не выкликало б шмат доверу. Да, я думаю, что коли так институциализовать ее, праз вось гэтыя афіцыйныя установы. А сколько в вашем случае составляет вот период реабилитации? И есть ли вот какой-то кейс, например, что вот был такой-то пациент, он начал заниматься в таком состоянии, и по окончании реабилитации, хотя, мне кажется, это перманентный процесс, вот он улучшил свои показатели вот на столько-то процентов. Вот расскажите вот этот вот трекинг, как он выглядит? Не могу. Почему? Потому что на пациентах то, что сейчас еще проходило или проходит, пока еще информация для... внутреннего пользования. Да, назовем так, ДСП. Хорошо. В таком случае такой вопрос. Вот у нас я могу рассказать, извините, когда мы проводили апробацию со спортсменами, нам приходили хорошие отзывы, например, от конькобежцев, о том, что они какой-то не могли выполнить очень много времени элемент, но пройдя буквально там 3-4 занятия в нашей методике, они его выполнили легко. Ничего себе. Да. Мы на самом деле не знаем, почему это люди. Так. Это здоровые люди, просто... Смотрите, конечно, изменилось у их мозгу, координация некая нейронов. Да, все верно. Вот я в каждом интервью, наверное, это повторяю. Нейропластичность, такая офигительная штука, способность нашего мозга создавать новые нейронные связи взамен утраченных, либо просто новые. То есть весь наш способ обучения всему, что мы умеем, это всего лишь наращивание, протаптывание дорожки между нейронами, которые вот связываются между собой. Так вот, доказано, что виртуальная реальность на основе нейропластичности потрясающе влияет на многие сферы. Тоже обучение, а это фактически реабилитация, это тоже обучение, только обучение движению, которое мы, слава богу, с вами имеем, да, полностью, а некоторые люди его утратили. Соответственно, им нужно его вспомнить, восстановить. И еще следующий пункт, то есть нейропластичность, виртуальная реальность, и еще один пункт — геймификация. Геймификация процесса, который проходит постепенно, увлекая человека в сам процесс, наращивает сложность, и человек идет к этой сложности не из-за того, что ему доктор сказал, что «а теперь поставим тебе сложнее». Нет, потому что ему просто хочется перейти на другой уровень. Соответственно, он не задумывается о том, что он сейчас учится, реабилитуется, да, а он играет. А это все в совокупности дает хорошие результаты. Есть какие-то у вас проблемы, вот, связанные с тем, что называется motion sickness, да? Как вы их решаете? Нету, потому что в нашем приложении мы не ходим. Motion sickness — это укачивание. По-простому укачивание. Все, опять же, в каждом интервью спрашивают, как же, это же виртуальная реальность там укачивает. Ну, не укачивает, ребята, не укачивает там. Укачивает в момент, когда разработчики неправильно подошли к моменту передвижения непосредственно. Он у нас возникает, когда картинка, которую мы видим, особенно движение, если это полет какой-то или там бег, происходит нестандартным образом. И тело стоит на месте, а ты взял куда-то и побежал. Все, начинается укачивание, факт. Но если ты побежишь и не нажав какую-то кнопку, а, например, просто наклонив тело вперед, то тогда мозг считает, окей, типа я побежал, все нормально. И тогда нет motion sickness. А можно вот как-то немножко ознакомиться с вашим предметом? Вот если, например, у меня есть Oculus дома, вот... Взять и протестовать. Что-то протестировать. Oculus у вас какой? Не знаю. С контроллерами? Или он к компьютеру подключается? Думаю, да. Я не знаю. Он постоянно работает с компьютером? Или... Нет, с телефоном. Он сам по себе? Наше приложение, которое есть сейчас, наша методика, она именно на тот Oculus, который подключается к компьютеру, Oculus Rift.
там должны быть датчики, которые мы располагаем на теле. Калі зараз хто-небудзь паглядзіць гэту праграму і звернецца да вас, вось у мяне ёсць там сваяк пасля інсульта, ці возьмеце вы яго ў нейкую тэставую праграму? Ці ёсць нейкая тэставая праграма зараз? Тестовые программы есть. Это хороший вопрос. Ну, то есть я могу на него ответить. На жаль, у нас засталось около хвилины. Да. Скажу так, треба сказать вельми хутко. Можно поговорить, можно подумать. Прям конкретно записать куда-то я такое не говорю. Это добрый отказ на доброе питание. С вами можно связаться по этому поводу. Конечно. Все, сябры, на этом мы заканчиваем стартапницу, потому что стартапницей, а новины по раскладе. Юлия Нехай, редакторка Бел.Биз, Михаил Юрченко, кіраўнік iFlab for iLab и Віарлекі были у нашей студии. Павел Свердлов таксама працаваў при микрофоне. Пачуемся. Еўрапейскае радыё для Беларусі.